Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Поехали. Белорусам забароняць вучыцца за мяжой. Спокойно, пакуль гэта яшчэ не чарговы указ ці дырэктыва. Але на нарадзе у нашага самага галоўнага акадэміка жаданне беларускіх студэнтаў атрымліваць замежную адукацыю назвалі адною з галоўных праблемаў у гэтым сектары. Якія ж іншыя? Разрыў паміж рыхтаваннем і патрэбамі рынку. Нежаданне выпускнікоў ісці ў навуку ці выкладаць. І, канешне, слабое ідэалагічнае прапрацоўванне навучэнцаў. Мне чамусьці здаецца, што любой ідэалогіі не месца ў ВНУ. Там мусіць вучыць думаць і задаваць пытанні, а не слепа ў штосьці верыць. Яшчэ мне здаецца, што нежаданне выпускнікоў ісці ў навуку ці выкладанне – гэта не праблема вышэйшай адукацыі. Проста ў гэтых сектарах маладым людзям прапануюць вельмі мала грошай. Вось яны і не ідуць. Прычым тут адукацыя. На наразе прагучалі дзве прапановы ад міністра, таварыша Іванца. Свежыя і крыху пратухлыя. Прапанову павялічыць тэрмін адпрацоўвання і зрабіць яго абавязковым для ўсіх мы ўжо чулі. А вось ідэя спаганяць з тых, хто адмаўляецца да размеркавання, не проста кошт навучання, а выстаўляць ім у разы большыя рахункі – гэта проста навацыя. Гэта значыць, цяпер, калі не хочаш працаваць там, дзе загадае партыя і ўрад, трэба будзе заплаціць выкуп. Ну, як у выпадку арышту прадпрымальнікаў кэдэбістамі ці губазам. Ну а што? Студэнт, ён жа тэлевізор не глядзіць, а значыць, ужо лічы, злачынец. Але давайце ўсё ж вернемся са свету вар'яцтва да стану псіхічныя нормы. За дзяржаўную адукацыю вы ўжо адзін раз заплацілі. Падаткамі. Ні Лукашенко, ні Іванец не дасталі са сваёй кішэні ні капейкі. Гэта грошы беларусаў, а не іхні. Таму размеркаванне – гэта атавізм савецкай эпохі. Яго не мусіць быць увогуле. Ні для платнікаў, ні для бюджэтнікаў. Яно патрэбна толькі тады, калі ў краіне ёсць працоўныя месцы, на якія ніхто не хоча ісці працаваць. Але хіба гэта выпускнікоў праблема? Хто стварае гэтыя працоўныя месцы? Заўсёды дзяржава. Ну і галоўнае, калі дзеці едуць вучыцца за мяжу, гэта добра для краіны. Вучыцца трэба там, дзе ёсць якасная школа. Спевам і дызайну ў Італіі, вытворчасці машынаў у Нямеччыне, а футболу, зразумела, ў Брытаніі. Гэта нармальна. Праблема ў тым, што выпускнікі не жадаюць вяртацца ў краіну, якую гэтыя людзі будавалі 30 гадоў. Дык у кім праблема? Яны, нашыя дзеці, нармальныя. Сёння ў Беларусі каля 240 тысяч студэнтаў, з якіх 30 тысяч замежнікі. І прыкладна 25 тысяч беларусаў вучацца за мяжой, то бок кожны 9. Але калі працягваць вось так запалохваць бацькоў, плынь ахвочых з'ехаць будзе толькі павялічвацца. Давядзецца вводзіць выездныя візы ды электрычнасць на мяжы пускаць, каб не разбегліся. А Беларусь будзе будаваць атамныя ледаколы. Як вам? Менавіта такую выснову можна зрабіць, калі уважліва паслухаць інтэрв'ю пасла Беларусі ў Расіі Дзмітрыя Крутога. Ну, не толькі ледаколы, яшчэ і проста караблі. І, вядома ж, самалёты. Гэтая справа ўжо вызначаная. Але зарабіць Дзмітрый збіраецца менавіта на атамных ледаколах. Так і кажа, паглядзіце, маўляў, што дзеецца. Адлегласць ад Кітая праз арктычны акіян да Еўропы удвая меншая, чым праз Суэцкі канал. А там цяпер яшчэ і тэрарысты. Таму кітайцы літаральна заўтра рвануць туды, і тут мы, значыць, з атамнымі ледаколамі. Адная праблема. Расія ўжо амаль усё патрэбнае ёй збудавала. У планах на найбліжэйшыя 10 гадоў засталося закласці толькі адзін такі карабель. Больш проста няма патрэбы, так што спазніліся вы, Дзмітрый. Такім чынам пагаворым пра ледаколы. Рамкі нашай праграмы не дазваляюць асветліць усе тэхналагічныя асаблівасці гэтай, напэўна, няпростай вытворчасці. Усё ж такі мірны атам. Ды, праўду кажучы, я, вядома, трохі перагінаю. Дзмітрый Крутой у сваім інтэрв'ю маляваў такія залатыя горы для кожнага з напрамкаў супрацы з Расіяй. Для караблебудавання, для машынабудавання, для самалётаў, для асваення далёкага ўсходу. На гэта пайшла ладная палова інтэрв'ю.
І агульны лейтматыў быў такі. Аб'ядноўваемся мы з Расіяй ужо 25 гадоў, але 23 з іх нам увесь час нешта перашкаджала. І толькі пасля таго, як Расія пры падтрымцы Беларусі ўварвалася ў краіну, інтэграцыя пайшла сямімільнымі крокамі. Так, гэта такі этап. Расія накідывае, а можа вы нам гэта паставіце, а то ад нас пастаўляльнікі пайшлі, а можа гэта зробіце, а нашыя кажуць: вядома, і выдаюць гэта за ўжо адбытыя праекты. Напрыклад, беларускі порт у Мурманску. Беларусы ўсё яшчэ падлічваюць, ці ёсць у гэтым хоць нейкі камерцыйны сэнс. А навіны падаюць, нібыта порт ужо пабудавалі. І сёння-заўтра адтуль пачнуць адгружаць беларускія найперш тавары. І такая сітуацыя ў кожным з праектаў. Этап называецца «Пачаць і скончыць». Пакуль актыўна надзімаем шокі. Але я абяцаў расказаць, дзе наш пасол усё ж такі адкрыта нахлусіў, а не нагнаў туману. Давайте паглядзім. Памер вонкавай запазычанасці адносна ВУП. Вядоўца спытала, ці не пагражае Беларусі вось такая залежнасць ад Расіі. На што Дзмітрый упэўнена заявіў: не, маўляў, у нас замежная пазыка толькі 17,2 мільярда долараў. І да нашага ВУП, які складае каля 73 мільярдаў долараў, гэта ўсяго толькі меней за 24%. У іншых значна горш. Дзе тут хлусня? Дык няма ў нас 73 мільярдаў, таварыш пасол. У нас па 23 годзе ўсяго 68,2 мільярда. На 5 мільярдаў меней. І, дарэчы, меней, чым у Літвы. І вонкавую запазычанасць маем большую за 25%. Дробязь? Дробязь. Але гэта сімптом. Далей Дзмітрый, каб даказаць нашу устойлівасць, заявіў, што так, у Расіі доля пазыкі меншая, 17%, але Расія уваходзіць у топ-3 краінаў з пункту гледжання малога памеру вонкавай запазычанасці адносна ВУП. Дзмітрый, я вас засмучу. Не выходзіць. У розных рэйтынгах яна займае 7-е ці 9-е месца. У топ-3 яе няма, там іншыя краіны. Ну і далей Дзмітрыя несла. Ён заявіў, што краіны еўразвязу наогул мелі норму, каб суадносіны дзяржаўнай запазычанасці былі не большыя за 60% ад ВУП. І што пераважная большасць, так і сказаў, гэта цытата, пераважная большасць краінаў ЕЗ гэтай нормы не выконвае. І успомніў пра Партугалію з Італіяй і Грэцыю. Так, ёсць краіны з вялікую замежную пазыку, але толькі наш пасол зноў схлусіў. У рэальнасці пераважная большасць ператвараецца ў невялікую, але ўсё ж такі меншасць. Гэты нарматыў, які быў пры ўваходзе краінаў еўразвяз, і быў неабавязковы. Яго выконваюць 14 з 27 краінаў, а 13 не выконваюць. Эх, Дзмітрый, ну і дабіў ён гэтую тэму сцвярджэннем, што, маўляў, паглядзіце, у ЗША за 10 гадоў памер ВУП вырас на тую ж суму, што і павялічылася дзяржаўная запазычанасць. Не ім нас вучыць. Так, гэта праўда. Дзяржаўная пазыка ЗША расце хутка, і калісьці гэта можа стаць праблемай. Але ў іх ВУП за 10 гадоў вырас, калі мы лічым у доларах. Гэта не вельмі правільна, але дастаткова карэктна, калі мы гаворым пра параўнанне з вонкавым доўгам, намінаваным у доларах. Дык вось, у іх за 10 гадоў рост фактычна на 50%. З амаль 17 трыльёнаў да 23 трыльёнаў. Дзмітрый, які рост у Беларусі? У 2013-м наш ВУП был 75,53 мільярда. У 2023-м 68 мільярдаў. І нават пры карэктным падліку ў рублях з улікам інфляцыі ён застаўся на месцы. А наша запазычнасць вырасла з 12 да 17,2 мільярда. І ўзяць больш нам няма дзе. Наш Дзмітрый у інтэрв'ю паспеў яшчэ паскардзіцца на расійскіх бакаўнікоў нашых еўрааблігацыяў. Маўляў, спекулянт, так і сказаў. Ну, што яны хвалю гоняць, мы ж абяцалі, аддамо. І прызнаўся, што праз гэта для Беларусі закрыты расійскі фінансавы рынок. Там шмат яшчэ ўсяго было.
вось такога ж. Ён узгадаў, што раней парты Балты і Украіны дазвалялі перавальваць 18,8 мільёна тонн беларускіх грузаў. Але мы амаль усё кампенсавалі, і летась перавалілі праз Расію 14,1 мільёна. І вось гэты амаль, гэта мінус чвэрць. Дмітрий, праверьте ваш калькулятор на ваши амаль. Вось такі у нас пасол на самым важным стратэгічным напрамку. Якая рада, такая і грамада. А можа, я не маю рацыю, і неўзабаве мы так рванем на атамным ледаколе да кітайцаў. А пакуль вернемся да навінаў. Трэцяя крама буйной расійскай сеткі «Летуаль» адкрываецца ў гандлёвым цэнтры «Галілео». Прыход расейцаў у Беларусь – тэндэнцыя. Расійскім кампаніям проста няма куды развівацца. Бо цяпер Расія – краіна-агрэсар. І чакаюць іх толькі ў Беларусі, ды хіба што ў Венесуэлі. Пакупнікі, вядома, ў плюсе. Большая канкурэнцыя, большы выбар. А вось мясцовыя прадпрымальнікі наўрад ці адчуваюць пазітыўныя наступствы. Паводле статыстыкі, з больш чым 7 мільярдаў замежных інвестыцый 2023 года 80% з Расіі ды з Кіпру. Што мне здаецца, адное і тое ж. Аўстрыйскі Райфайзен сабраўся пайсці з Беларусі. Ён цяпер на прасунутай стадыі перамоў наконт продажу амаль 88% сваіх акцыяў Прыорбанку і дачынных кампаніяў. Продаж інвестару з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў Sovereign Wine Holding Limited. На адрозненне ад кейсаў Еўраопту і Кронаспану, інвестар сапраўдны. Гэта вядома на фінансавым рынку буйная кампанія. Страты аўстрыйцаў, а будуць менавіта страты, ад гэтай аперацыі складуць каля 675 мільёнаў у еўра. Амаль траціна – непасрэдная страта, розніца паміж коштам пагаднення і актывамі Райфайзена ў Прыорбанку. Яшчэ каля 450 мільёнаў – гэта спісанне назапашаных стратаў ад гістарычнай курсавой розніцы. Як думаеце, адпусцяць з Беларусі аўстрыйцаў? Ну і наша сталая рубрика «Качанова». Гэтым разам Наталья сустракалася з навучэнцамі гімназіі нумар 13 і проста так, да нейк шчыра праінфармавала іх, што яны жывуць у найлепшай краіне на свеце. Што яна была практычна паўсюль, але так добра толькі ў нас. Ці прагучала пры гэтым фраза «І ўсе астатнія краіны нам зайздросцяць». Я не ведаю. Але тэзіс яна падмацавала сцвярджэннем, што 5 шматдзетных сем'яў пераехалі з Нямецчыны ў Жыровічы, бо там у Нямецчыне дзеці баяліся называць сябе ў школе хлопчыкамі і дзяўчаткамі. Наталья Ивановна, не спыняйтесь, коли ласка. Раз ты уже пришел служить в государственную службу, надо служить. Беларусь усё ж таки дэмакратычная краіна. Дэмакратыя, улада народу. І ўлада гэта прымае вельмі сучасныя формы, скардзіцца не выпадае. Вось глядзіце, некалькі месяцаў працаўнікі прыватнага прадпрыемства ў галіне перапрацоўвання рыбы не атрымлівалі заробку. І нічога не дапамагала. Не чула іх кіраўніцтва. Але запісалі яны відэаролік са зваротам да кагосьці, выклалі яго ў TikTok, і ролік паляцеў. Сотні тысяч праглядаў. Я сам прыклаў да гэтага руку. І вось літаральна праз сотні чыноўнікі знайшлі кіраўніка прадпрыемства, прымусілі яго павініцца на фоне дзвярэй амаль і паабяцаць пакрыць усе даўгі. І можна спадзявацца, што праблема будзе скасаваная. Тым больш, што выбары на носе. Глядзіце, працуе. На падыходзе яшчэ адзін кейс. У адным з гандлёвых цэнтраў закрываецца найбуйнейшая крама «Буслік». І там таксама прымушаюць звальняцца людзей без разліку. Працаўнікі маўчаць не будуць. А што ім яшчэ застаецца? Тым больш працуеш? Я прапаную ў прынцыпе. Раз ужо ў краіне паламаны ўсе нармальныя інструменты сувязі з народам і кіравання у выглядзе структураў грамадзянскай супольнасці, партыяў, парламенту, я прапаную ўсё наша грамадскае жыццё перавесці ў TikTok. Ну, раз яны там рэагуюць. Ну а што? Хай Качанова ладзіць там стрым, адказвае на пытанні. Або дэбаты паміж кандыдатамі ў дэпутаты запіхнуць туды. І выбары зарэалізаваць праз прастаўленне лайкаў.
Ну а чаму не? Мне здаецца, вельмі жвава атрымалася. Ды і гэтыя грамадзяне вылезлі б са сваей тэлебурбалкі і даведаліся б думкі насельніцтва. Пра іх жа. Можа, хаця б сорамна стала. Як думаеце? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.